Як ви? Северенсы. Дякую, Ну, што я сыграліся. закасплеіў свайго галоўнага персанажа і вярнуўся з пахаванняў. Таму Добрый початок. Ну, так. Мои спачуванні. Бывае. Задал тон размовы, конечно. ну. Становіцца. Прабачце. Ну так, ну так. Я тут Ну, мне падрыхтав- прынамсі не сябры паміраюць. Ну так. Гэта сумна. Это пачнецца яшчэ праз некалькі гадоў, я так разумею. Ёй, не настолькі стары. Ну, праз некалькі десяткаў гадоў. Якая разница? Таксама некалькі гадоў. У мяне першае пытанне. Я думаю, мы тут не абыдземся без спойлераў. Я не ведаю, як там яшчэ што абмяркоўваць, таму ладно. Прям в Пошли. тайтл напішаш, што Ну спойлеры. так. Ну так, справядліва. У мяне пытанне да плістачкі, як ты гэта ўсё здолела зарабіць так аператыўна? Калі хто не ведае, то пераклад увогуле выхадзіў там з затрымкай у дзень, максімум, по-моему, Ну, 2. Ну, 3, по-моему. Не, больш было. Больш Так, было? так. Так, Расказвай. дакладна было больш за пару дзён. Я просто... Ну так, для так, мяне гэта атрымаўся. максімальна было хутка, прабач, все. Ну так, атрымаўся такі марафончык, але ну агулам гэта так, як Алесі казаў, гэта даволі крута ў плане таго, што трымаеш сябе у тонусе усе гэтыя некалькі тыдняў, некалькі месяцаў. Гэта класна ў плане практыкі, як гучкі, так і пераклада. Вось. Ты у нас адказвала за пераклад. Увогуле гэта твоя ідэя, так? Давай пачнем. Чаму Severance? Чаму не нешта іншае? Ну, я, ў прынцыпе, як даведалася, што выходзіць ось у 25-м годзе, праз там пару месяцаў другі сезон. Першы нам вельмі спадабаўся. Вось, ну, вырашыла, чаму б не, таму што, асабліва улічваючы, што не так шмат тэксту, там, у прынцыпе, ну, прыблізна 400-500 радкоў на серыю. На серыю на гадзіну. Што даволі крута. А навошта гучку рабіць? What do you think? Чаму можна было б... Хацелася. Хацелася? Ну, Агонь. а навошта, ў прынцыпе, гучку рабіць? А навошта? Ну, А хіба навошта мы- ўвогуле нешта рабіць? Хіба мы не так, не з гэтай мэтай увогуле працуем. Хочацца і зрабілі, што тут? Ты ўвогуле мяне отверг у серыяле. Я з табой не размаўляю. Мы не можам. А хто-небудзь увогуле можа расказаць за лор крышачку? Бо я пачынаў вось агучваць, я ўвогуле не ведаў, што гэта серыял. І толькі там гляджу, ні халера не разумею, палез глядзець, што гэта такое ўвогуле. Чаму яны гэтым займаюцца? І для мяне дагэтуль загадка, тыпу, што яны рабілі на гэтых працах. Можа мне хто-небудзь расказаць? І нафігаем козы! Так. Яны ж і самі гэтага не ведаюць да сих пор. Ну, да канца. Типу, асноўнае, што мы зразумелі, што для чаго Марк збірае гэтыя лічбы, як казала Кабел, гэта ну, як бы настроі, так джемы ягонай жонкі. Ўсё яшчэ загадка, як увогуле унутраны Марк можа ведаць штосьці пра знешнюю джему. Гэта як бы крышачку не клеіцца. Як ён можа там размяжоўваць яе нейкія стрэсовыя для яе сітуацыі, я не ведаю. Таму што ён, па сутнасці, праекціруе для яе гэтыя пакоі. Это ж типу падсвядомасць. Так. Цікава, Настолькі блізкі чалавек. што ён адчуваў, каб спраектаваць пакоі Мінск? Дарэчы, гэта не Марк яго праектаваў. Гэта файл гэтай Хелі. Ёй. Хелі? Так. Ну, Так, у Хелі. Так. У яе было два файлы Сіена і Мінск. То бок яны ўсе ўжо трох працавалі менавіта над джемай? Не, у джемы 25 файлаў, і вось у яе менавіта у гэтых 25 файлах Мінска няма. Так. Я дагэтуль Што не магу сабе зразумець. Тыпу... Ну, гэта ж праца, так? Калі Марк заканчивае кожны файл, ён стварае новую раздзеленую асобу для джемы. Окей. было У мяне тлумачэнне. чыста меркантыльны інтарэс. Як кампанія Люман зарабляе грошы на гэтым?
Ну, мне скидывали тыктоки з фанацкімі тэорыямі, і там былі ідэі кшталту вось, што яны ствараюць нейкі аўтаматычны пераключальнік, каб ты не будаваў домік для цяжарнай, якая будзе нараджаць і пераключацца, каб не пакутаваць ад гэтага. А вось ты просто ідзеш да зубнога, аўтаматычна пераключаешся. Дык чакай, а ўвогуле это ж домік адзіны, я так разумею, месца, дзе яны сапраўды пераключаюцца у сэнсе аўтаматычна, бо астатні час ім ж трэба было менавіта рубільнік же ж Дылан напрыканцы сезона трымаў першага. Рубільнікі Калі яны былі звонку ад будынка. Ну вось, і так я ж кажу, ну з іншага боку яны у самім будынку таксама пераключаюцца аўтаматычна. Гэта ўсё тэставая версія, пачакайце. Усё складана. Усё складана, усё робіцца на каленцы. Ну, камерцыйны патэнцыял ёсць. Тады яны над гэтым працуюць, укладваюць свае рэсурсы і, ну, ідэя максімальна, вядома, нейкая звар'яцела. Яшчэ, што асабіста мне не спадабалася, гэта колеры. Такое адчуванне, што серыял здымалі зімой у Польшчы, ўсё шэрае і белае. Типу, дайте солнце, Apple, ну ё-моё. Калі параўнаць з Тедом Ласса, Тед Ласс это серіал пра жыццё. Хоць ён, ну, вядома, як бы там і сумныя моменты ёсць. Дык вось, жыццё якога рэгіёна? Явно не Польшчы. Ну вось я пра гэта ж такі, типу, што, дайце колераў, калі ласка. Мне вось гэта не спадабалось усё. Чым тебе зялёная падлога не падабаецца? Там, дарэчы, нават былі танцы. Я гэта вельмі Вось на танцах усё вельмі каралёва, господі. Таша? Мужики ў апошняй серыі просто я не магу, якія яны класныя. Вось гэта аркестр. Што? Аддзел хора і як там і Забаўлянне. забаўляння, так. Да там увогуле апошняя серыя, там навалілі экшона больш, чым за ўсе 2 сезона папярэдніх. Не, чакаю, першы сезон таксама вельмі экшон заканчиваўся. Апошняя серыя. Ну да. Ну, там прям усё. Там по факту, да, весь экшон у апошніх серыях сезону заўсёды. А там прям уся серая не дае табе спакою. І мы такія, я наўмысна, калі рабілі агучку, я такі, я не буду глядзець, я хачу пачакаць, пакуль плістачка гэта ўсё звядзе, зробіць, выкладзе, я ўжо потым возьму сабе попкорн, сяду і разам з жонкай мы паглядзім. Жонка скажа, які гэта незразумелы серыял, а я такі, блин, класна. Нічога не зразумела, але вельмі цікава. Насамрэч, вось так і ёсць, І ў мяне гэты серыял выклікаў, ну, асабіста у мяне такія флешбекі з серыялам From. Там ні халера не зразумела ўсе сезоны просто, што там адбываецца. Толькі па крышачку, па нейкіх крупіначках, па дробачках табе там падсоўваюць нейкія тлумачэнні, і то паўтлумачэнні, якія выклікаюць яшчэ больш пытанняў. Дарэчы, напэўна, можна заўважыць, што серыял From таксама агучваецца па-беларуску. Так. Але мы зрабілі хутчэй. Хе-хе-хе. Дзякуй. Так. Але у нас есть каманда вялікшая, не? Ну так. Ёсць, то так слухай, плістачка рабіла ўсё па сутнасці. Ну да. Пераклад, монтаж, монтаж. Размеркаванне. Дарэчы, вельмі файна зарабіла, дзякуй. А як ты выбірала, каго запрасіць? Дзякуй. Ну, дарэчы, так, былі, ну, гэта рэальна атрымалася, можна сказаць, як мара, як бы гэта тупа не гучала. Ну, то бок, былі нейкія ідэі, тыпу, вось было б крута там на гэтую ролю ўзяць з таго-то, напрыклад, так. Як, напрыклад, вось гэтая арка з Гомзік-Вожык з Берт Ірвінг, напрыклад, вось гэта ў мяне адразу склалася вас паклікаць на галоўнага героя. Пробачьте, да, это просто... Что просто? Что просто? Ты меня Гомжик! Броманс весь взломал. 2 сезона. Ну, интернет давно жартовал, что ж. Ой, боже мой. Ну, вы там обои дали, так. Ну, мы по чарзе, да, пинали одно. С гэтымі мужиками нічога не трымаецца. Ай. Каши не зваришь, конечно. Ну, и цицки не помацаешь. Перабілі. Пробачьте меня. Ну, вось у 3-м сезоне, можа, будзе трыа з Кабел, Джемы і Деван. Можа, яны там дадуць жару. Побач. 3 моцныя дзяўчыны. Так. Супраць 3 нямоцных мужчынаў, 4 па сутнасці. Дарэчы, што мне кінулася ў вочы, так клёва голас пасуе Артёма Дамілчыка. Я нават нікога іншага не... Ой, дзякуй. Так, сапраўдны маньяк.
А я яшчэ прям захапляўся, як Артём агучыў розныя сцэны, дзе крычаць трэба, это просто вообще. Так, четвертая Мне серия просто не другого соромно сезона. перед суседзямі. Яны самі ў мяне тут крычаць часам, таму Можа, ён таксама гучыць? Я тоже, мне здаецца, ва ўвесь голас крычу, але вось, ну не так яно гучыць, не так. Так, у цябе насычана это атрымліваецца. Ёй, мне так шкада бабулек за стенкой просто. Я яшчэ агучыў, звычайна, ў 2 ночы. А у меня такая хрушчовачка. Мне жах, так- жах. Мне таксама, як калі ў хрушчоўкі раней жыў, мне суседзі грукалі у гэтыя, ну, у сцены злева. Там сцены зусім тонкія былі. Слухай, наконт, плістачка, наконт перакладу, як табе пераклад даўся? Былі якія-небудзь такія закавырыстыя месцы? Ну так, дарэчы, ну, раздзяленне ў прынцыпе серыял такі, дзе незразумела, як лепей перакласці, таму што гэта потым можа табе можа стрэльнуць сабе ў нагу, груба кажучы, там, ну, былі нейкія месцы, дзе невядома, у якім сэнсе потым гэтае слово можа быць выкарыстана супраць цябе. Вось, таму трэба было быць так асцярожней. Але, ну так, сапраўды, калі вось глядзець, напрыклад, на пераклад, ну, я глядзела час ад часу там на украінскія субцітры, рускія субцітры, і вось рускія субцітры, напрыклад, з-за таго, што яны, відаць, хутчэй перакладаліся, там даволі шмат было прапушчана з, ну, нейкіх там пасхалак, я не ведаю, то, што потым у наступных серыях развярнулася па-іншаму. Вось, ва ўкраінскім варыянце заўжды лепей было, асабліва першы сезон. Вось, таму штосьці з гэтага атрымлівалася заўважыць і не паўтарыць гэтых памылак. Вось, дакладна, можа, штосьці не прыдумаю, што там было. Ну, праца, конечно, грунтоўная, прям пашана. Тытанічныя. А увогуле ўсё на жанчынах трымаецца, я не ведаю. Дарэчы, Ой. пра сам пераклад, такая прыкольная рэч, прышпільная, у менавіта ў беларускай версіі атрымалася раздзяленне, там жа, калі бачылі постер, літара пасярэдзіне, яна раздзеленая на палову. І прыкольна, што ў беларускім варыянце гэта менавіта літара Я. З сэнсам. Глыбока. А я сёння я сёння сядзеў перад тым, як вось вам набраць, такі думаю, а што калі б рэальна была такая вось працэдура раздзяліць асобы свае, тыпу, ну, вы бы пагадзіліся б на такое? Я, пэўна, быў бы сярод пратэстуючых. Не. Меня хлебом не кармі, дай папротэставаць, походу. Хаця, каб Чому? мне прапанавалі не спрачацца 6 гадзін са сваякамі пра палітыку і раздзяліць сваю асобу для гэтага, я б за. Ну гэта Але ну жорстка. так, калі ты знешні, то выглядае быццам бы адны плюсы. А вось серыял паглядзіш і ўсё, жах. Таму як чалавек, які глядзеў серыял, не. Як чалавек, які б не глядзеў серыял, чаму б і не, зручна, кайфова. Яшчэ Зато можна фліртаваць са сваімі ей-калегамі. Менавіта. А чаму нельга гэта рабіць у рэале? Навошта гэта? А жонка? Гэта іншае. Дарэчы, дужа спадабалася музыка ў серыяле. Я прям заходзіў на Spotify, шукаў альбом, і не то, я не разумею чаму. Я не магу вось падабраць гэты настрой, але калі агучваў, дужа спадабалася. Я ўключаю сабе на працы 8-гадзінны стрым з музыкай з Severance, калі яны там на фоне працуюць, танцуюць, ходзяць па калідорах гэтых бясконцах. І працую, карацей, пад гэтую вось музыку. Яна там, конечно, паўтарацца пачынае там праз пэўны час, але трошки так зацягвае. Не зусім так. Ну, я один раз теж паспрабаваў, але тыпу умоўна усе кожны урывачак этой песні, да, ён расцягнуты на десятак хвілін, можа больш. Ну, Таму та, ты можаш заўважыць, што он паўтараецца. Плюс гэта серыял, у яго агульная тэма, таму ты нейкія такія просто рэчы можаш заўважаць, што яны падобныя. Мне спадабалася, асабліва мне спадабалася тое, што трэба было толькі агучваць, нічога больш іншага не рабіць. Дзякуй. Гэта праўда. Дзякуй вялікі. Трэці Ну, сезон. я звычайна інакш і не раблю. Шчасціць. Я калі ўваходзіў гэта, кажучы, сферу, я першы раз вось прыйшоў, я, правда, не памятаю уже, як называлася гэта каманда, такі, вось, што рабіць, і мне такія, бярэш дакументалку пра Югаславію і перакладаеш 8 гадзін дакументалкі пра Югаславію. Я павесіўся на першых царадках і пайшоў рабіць нармальны кінчык. Чым табе не падабаецца? Так а паглядзець можна цяпер? Хтосьці Не. нарабіў? Не.
А вось быў бы ты раздзеленым, можа быць, бы Так. ты допераклаў. Конечно, пілі бы дакументалкі. Ну, про Ну, Югославію. калі просто нават і не ведаеш, што яшчэ рабіць, можа быць. Не, ідэя дзікая, то ты неяк зусім змяншаеш карацей час свайго жыцця і быццам ты жывеш там, не ведаю, у розных асобах. Спліт на Во, дарэчы, это важны момант. Типу, мне 24 гадзін у сутках не хапае. А яшчэ 8 гадзін іх вырезаць, ну. Ну, яшчэ невядома, чым ты там займаешся, можа ты там, я не ведаю. Дарэчы, навошта ім козы? Хто-небудзь можа праспойлерыць? Ніхто не Так, можа. Гэта нейкая А есть тэорыя якая-нибудь фанацкая? Можа гэта просто каб забяспечваць грашыба кампанію? Ну чакай, Ну, а яны ж хацелі выкарыстаць неяк гэтую казу, калі Марк закрывал апошні файл. А, так, крывавыя гэтыя. Нейкі рытуал, я не ведаю. Ахвяры. Там нешта на мяжы з паганствам, я не ведаю. Ну, у мяне тэорыя была, што они кшталту нейкія можа рэчыва ёсць непасрэдна толькі у козьім арганізме. Ну і ім трэба нейкі вось гэты элемент, каб штосьці зрабіць з таго, што яны робяць. Вось што рабіць, што яны робяць, это ўжо іншае пытанне. Вельмі ўсё дзіўна, але напрыканцы другого сезона хаця б становіцца больш-менш зразумелым. Але без 100 грам не разабрацца, вось шчыра скажу, але мне спадабалася. Магчыма, няправільна гэта казаць як чалавек, які агучваў містера Мілчыка, але чаму літаральна адзіны, хто ў іх працуе, гэта містер Мілчык. Тыпу, яны ўсе то бегаюць па калідорах, то просто крытыкуюць Мілчыка як той ахоўнік. Адзін Мілчык працуе, і пры гэтым яго максімальна прыніжаюць просто. То занадта разумнае слово ён выкарыстоўвае, то мудрагелістае менавіта. То літаральна на яго папярэднюю працу нанялі дзіця, каб паказаць яму, што ну ты ж хернёй займаўся, тым жа самым можа займацца дзіця. Што это такое наогул? Але як прыгожа ён паслаў таго этого великага, забудь. Як прыгожа, просто неймаверна. Адчуў просто ўсё, што накапілася, прапусціў праз сябе. Прасмакаваў кожнае слово, я не можу просто. Гэта можа нейкая, ну, не пародыя, вядома, і не сцёб, як гэта сказаць вось так прыгожа. Яны паказваюць не ведаю, карпаратыўны дух такі вось, а офісныя нейкія штуки, не ведаю. Як гэта Не, ну я думаю, что это агулам, конечно, все ж таки это мастацкая умоўнасць, бо типа показываць нам, што яны там умоўна паўсезону ўсё ж таки реально працуюць, было бы зусім сумна. Ну, гэта так, але все роўно крыху. Адзін Мілчык прыхадзіў, ён, вядома, яшчэ не раздзелены. Вось прыхадзіў, працаваў, потым у яго былі перапрацоўкі яшчэ, бо ён там ездзіў да іх яшчэ дадому, там разбіраўся з усімі гэтымі штукамі, которые яны там натварылі. Чувак увогуле быў на сувязі 24/7. Яго можна яго няма іншага жыцця. Ну, і Яму і раздзялення не трэба. Ну, яго Вы можна так сказалі, зразумець. мне цяпер здаецца, што ў 3-м сезоне з яго таксама станоўчага персонажа зробяць як з Кабэл. Ну ён уже псіхануў, чаму не? Ну так. Ну так. Потому что Кабэл мяне ў першым сезоне так выводзіла, я просто не магу. Ты больш за ўсё з ёй размаўляў просто. Так, яшчэ 20 правак, місіс і міс. Моя улюбёная. А якая розніца паміж місіс і міс? Ну, міс незамужняя. Жаната, а міс так. Все, я зразумеў. Ці як это правильно? Не пабраная шлюбам. У якой версіі лепей глядзець серыял? У арыгінале ці ў беларускай? Беларуска, вядома. Ну, мне здаецца, гэта пытанне да гледачоў мусіць быць. Ну, Напишите в комментариях, адразу бачыш на 2 ютубера. Call to action, там усе справы. Напішыце ў маім свежазаведзеным патрыоне. О, моє віншаванне. Я нарэшце адбіваю штомесячныя укладанні ў Google дыск по $2. Ну, Я, падняўся, дарэчы, з падняўся. гэтага таксама патрон свой пачынаў, бо мне трэба было плаціць за Google дыск. Бо на Ютубе там нейкі серыяльчык, памятаю, баніўся, я такі, не, я не хачу адзін аплачу. А закрылі ўжо збор на агучку другого сезона? Не цалкам. Там ёсць некалькі донатаў, которые прыйшлі па-за кофе, але яны не пакрываюць. Ты ж яшчэ ўлічваеш, што як это, можа на момант запісу ён яшчэ не закрыты, але на момант, калі ты выкладзеш відэа. Ты такі Вернее, аўдыо. аптыміст? Я просто, я ж спытваю, я ж не ведаю.
Які у вас планы наконт гэтага? Дарэчы, калі збіраем збор, то выкладаем у агульны доступ ці як? Як скажете, я не ведаю. Карацей. Там же доступ открываўся за любую сумму, правильно? Так. Там былі людзі, которые нават ну некалькі разоў закидывалі. Ну як то? Кліенту спадабалася. Прыйшоў яшчэ раз. Потым ён расчараваўся, што наш буроманс не удаўся і ён забраў грошы. Это ж донат, нельга павернуць донат. Там ёсць такая магчымасць, калі што. Ну это уже дэталі. Не, гэта я жартую, такога не было. Вырежа просто гэты момант, а то прыйдуць. Нічога выразаць не будзецца. Не будзе. Так, усе 20 злых каментатараў на экіпе прыйдуць забіраць свае грошы. Там ёсць 20 злых каментатараў? Ну там есть 20 каментатараў і там палова каментараў кшталту, дзе наступная серыя? Лебоўскі. Здорово. Я рады, што мы сабраліся, дзякуючы плістацы. Збірай нас яшчэ раз, калі выйдзе трэцяя серыя. Ой, трэці сезон. Фу, трэці. Состанемся ў трэцім сезоне, ну. Сапраўды. Мгм. Так, вам дзякуй таксама. Па-мойму, клас вельмі круты каст атрымаўся на ўсіх. Я ад Мілчка тошчуся. Ён просто такі, я не ведаю. А можете яшчэ хоць кагосьці пахваліць? Ну, Кабел таксама класна ж. Мгм. 100%. Ну і галоўны персонаж мне таксама вельмі спадабаўся. Па-мойму, Алесь цудоўна ўсе па акцёрачцы выцягнуў. Дзякуй. Ты малайцы ўсе. Інакш быць не можа. Я навучыўся казаць страшную фразу «Дабранач джет», ад якой у мяне проста ламаўся язык. Добранач Джет? Вот это Чиджет? Мгм. Чиджи. Джад. А, джад. Мгм. Добранач Джет. Все, я зразумеў. Зразумеў. Такое, так. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Праверка, до рэчы, это яшчэ кавалак працы такі, которые прям я асабіста не люблю. Можам яшчэ абмеркаваць, як вам увогуле канец другога сезона. Фінальная серія. Ну, пасля першага сезона канца я чакаў большага, шчыра кажучы. Ну, то бок, у першы сезон прям закончыўся добра. Яны все раскрылі, яны все показалі, потым яшчэ ў другім сезоне ў першай серыі разжывалі. І я чакаў, ну, прям усіх тлумачэнняў, а тут, ну, трошачкі змазана, нормально показалі, але можна Ну, было я б лепей. сказаў, вельмі прадказальна адносна, ну, першага нават сезону, мне здаецца. Мне насамрэч такое ўражанне, што яны хацелі скончыць на другім сезоне, а потым прыйшлі Apple і такія: а давайте трэці зробім. Людзі глядзяць, людзям па кайфе, і вось як бы вось гэта гісторыя міс Кабел, калі яна вяртаецца ў свой да сваёй сям'і, што там як бы гэта выглядала як канец, а потым яна раптам такая хоп, вяртаемся. Містера Мілчыка, па-мойму, максімальна раскрылі. Вось ён усе 2 сезоны такі крыху чалавечны, але лихадзей. І тут у адной з перадапошніх серый ён раптам ператвараецца ў такога у чалавека. Чаму ты кажаш, што ён Астатнія. ператвараецца ў чалавека? Ён жа як бы на баку Люмана застаўся. Ну так, Правильно? але ён заўсёды паказваецца такім, ведаеш, не ведаю, як проста вінцік гэтай сістэмы, які бездакорна працуе і які за гэта атрымлівае нешта. А тут І якому страшна, насамрэч, калі і ён, ну, тыпу, раптам штосьці лажае. ну, вось гэтага вельмі мала было. І, па-мойму, толькі пад канец другого сезона з'явілася, што ён сапраўды лажаў, і дзесьці яго крытыкавалі за гэта. Ён спрабаваў змяніцца вось з гэтымі выкарыстаннем складаных слоў і гэтак далей. А потым проста зразумеў, быццам бы, то яго ламаюць, а ламацца ён не хоча, і вось это спажывіце экскременты адбылося. І далей проста чым далей, тым больш ён чалавек, мне здаецца. І у канцы апошняй серыі, калі ён, ну, не ў канцы, а апошняй серыі, калі ён амаль палову серыі правёў у туалеце, тыпу, быццам бы першапачаткова хацелі, я не ведаю, у мяне такое ўражанне, быццам бы ён мусіў стаць нарэшце добрым, нарэшце цалкам паслаць Люман і ўсё такое, але ў выніку вырашылі, што ну трэба нешта пакінуць на трэці сезон, таму вось у трэцім сезоне ён усіх пашле, а пакуль што няхай пасядзіць у туалеце. Дарэчы, я што тычыцца майго персонажа Дылана, я крышачку не зразумеў, чаму ён так
распсіхаваўся, раз'юшыўся, калі даведаўся, што яго жонка ходзіць да яго ж на працу і фліртуе, ну, тыпу, з ім жа самім. Ну, для яго гэта іншы чалавек. Як бы ён сам, а як бы іншы. Ну, так жа, як у Хелі, як яна паставілася, калі дазналася, што Марк пераспаў з Хеленай. Ён жа думаў, што гэта яна, але, ну, все роўна, блин. Ну, агулам там Добрана. просто прагляджваецца вось такая лінія, што тыпу мне не вельмі падабаецца, я б сказал, вельмі не падабаецца, але тыпу это не зусім яны ставяць тыпу усе персонажы, што это прям измена тыпу адбылася. Ну, крыху Ну, так. Да. Яму крыўдна, таму што адна справа, калі б яна здрадзіла з нейкім іншым чалавекам, там таму што, напрыклад, Дылан тоўсты, ну штосьці такое. І ты такі, ну я не прыгожы і ўсё. А тут цябе здраджваюць з табой фізічна, але не з табой маральна. Ты такі, а як я магу памяняцца, я нават не ведаю, які ён чалавек. Вы што ён робіць не так? Гэта Ну і крынгі. просто Ну, памяняць так, сваё так. стаўленне да жонкі, дапэўна, вельмі цяжка. Это нейкая крынгі, я нават не ведаю. Тыпу, гэта я ніколі не глядзеў такія серыялы, ну, Спліт, так, это фільм, але там як бы ўсё зразумела. Там кожная асоба гэта прям, ну, асобная асоба, якая жыве ў адным чалавеку, і, ну, і там ну, яны жывуць сваімі жыццямі, так? Ну і ўсё, яны як бы, і ўсё. А тут прям некая працяг ёсць адной асобы, потым яны неяк так канфліктуюць нават адзін з адным. Дарэчы, вельмі мне Сам спадабаўся гэты момант, насамрэч, калі ён сказаў, па-першае, пайшоў нахер, па-другое, ты не звальняешся. Это тыпу, вось насамрэч гэты момант вельмі паказвае, што на самой справе яны, ну, даволі аднолькавыя. Просто у знешняга Дылана ёсць прям цэлы нейкі жыццёвы досвед, які у тым ліку можа ну, нейкі яго блакаваць, нейкія яго дзеянні, бо ну, нейкі можа траўмы і гэтак далей. А ўнутранага ў шоу яго было, у яго толькі праца была. Таму ён такі больш адкрыты, тыпу. Я, дарэчы, спачатку не паверыў, што Люман дазволілі ему реально сустрэцца з сапраўднай жонкай. Я думаю, што яны там нейкую акторку прывялі просто. Ну не же там А я яшчэ неуважліва паглядзеў і такі, так, акторка, зусім розныя гераіні, потым прыглядзеўся такі, ладно, если потім. Ну там, ідэя, конечно, я не ведаю. І Бен Стиллер, так? Ён же, ну, ён же основном у камедыях здымаўся, калі я не памыляюсь. А тут такі прям раз... Давайте думать над сериалом и распрацоўваць сериал про это падзяленне асоб. И ты такі, что? В сэнсе, як это связано? Ну, дзіўна. Не ўсё ж жыцці хі-хі ды ха-ха. Трэба і падумаць. Дарэчы, яны, ну, наконт сканчэння на другім сезоне, яны дзесьці ў падкастах, па-моему, ці дзе казалі, ну, сам Бен Стиллер і там стваральнікі, што, ну, у іх ёсць план, чым гэта павінна скончыцца, ўся гэтая гісторыя, да чаго гэта ідзе. Вось, таму не ўпэўнена, што яны прям хацелі скончыць на другім сезоне. Ну, план гэта вельмі добра, то столькі гісторый, асабліва з гульнямі, калі там аўтара звальняюць, аўтар памірае, штосьці яшчэ такое, і стваральнікі просто не ведаюць, куды весці сюжэт. Чат GPT дапіша, не перажывайце. Так, зробім канцоўку светлафорам, як у Mass Effect, і ўсё. Дарэчы, а хтосьці вкурыў в іх лор сусвету, чаму, што за Кіру, чаму у іх цэлы горад у яго названы? Ну, там же было, тыпу, Люман узнік пасля таго, ну, была нейкая фабрыка, так? Гэта Кабэл рассказывала. Эфіру, ну. І, як наколькі я зразумеў, на аснове гэтай фабрыкі, так, узнік Люман потым. І гэтая фабрыка перастала існаваць. Тыпу, усе пачалі працаваць у Люман і ўсё. Ці я штось... Шыряюцца з чымсьці цяпер. Хто шыряецца чым? Калі яны у гэтым гарадку суседнім, дзе Кабэл, собственно, была, да, яны пастаянна штосьці нюхаюць. Ну, гэта ж і ёсць гэты эфір. То бок так, спачатку вось гэтая сям'я Іганаў, яна, так, відаць, пачынала з гэтай фабрыкі, потым, ну, відаць, пачаў стварацца нейкі культ вакол гэтай сям'і. Потым Кабэл прыйшла з гэтай ідэяй, відаць, падчас яе Вінтертайда, гэтай стажыроўкі, прынесла ідэю ўсяго раздзялення працэдуры.
і тады яны так пачалі ствараць люман і працягваць гэтай ідэі. А, так, сапраўды, Кабел же ж там, походу, першая адкрывальніца гэтых Так. усіх працэсаў, просто мы Яна там даведаліся у там на другім самом канцы. сезоне, так, яна ездзіла у свой сямейны дом, як я зразумеў, забрала там сшытак з ідэямі, якія былі выкарыстаны потым пры стварэнні раздзялення вось працэдуры вось гэтай. Так яна там даволі важная цётка такая. Дарэчы, Потым хтосьці яе разумеў? М? Я так разумеў, што я зрабілі неважнай і типу прысвоілі ідэю сабе, то бок яна не лічыцца як типу стваральніцай. Ну так, яна ж пакрыўджана на гэта. Ну, Хтосьці зразумеў, ці ёсць яшчэ ў свеце вось гэтыя аддзелы апрацоўкі макраданных і ўвогуле навошта Марку усе гэтыя калегі, гэта чыста для падтрымання яго нейкай эмацыйнай сувязі, ці яны рэальна чымсьці займаюцца? я так разумею, што ў іх свае файлы над сваімі Так. ахвярамі, назовём іх так, просто невядомыя. Ну і там жа ўвогуле, калі мы бачым гэты паверх там, дзе джэму трымаюць, гэты паверх тэсціравання, мы там бачым, калі яна выходзіць са свайго пакоя, не з гэтых пакояў, якія файлы, а са свайго, дзе яна там спіць, адпачывае. Мы бачым, што насупраць у гэтым калідоры ёсць яшчэ адзін такі ж пакой, таксама без назвы, як і ў джэма, то бок відаць там таксама яшчэ нейкі такі ж чалавек. Дарэчы, а вось гэта праца ў якасці, я не ведаю, як медработніка ці як гэта назваць, псіхолага, это ж таксама атрымліваецца нейкія асобныя. Ну так, міс Кейсі, 26 М. ці 27. В сэнсе 26-27. Ну, 25 файлаў. Так. Так, то бок у джэмы 25 унутраных, плюс яна сама яе знешняя асоба 26 і 27 гэта міс Кейсі. Цікава, я думал, это адна з 25. Ну, і мне так зразумелось. Ну, не факт, дарэчы. Ну, хаця зноў жа, калі... Ну, яна ператвараецца ў гэтую унутраную, калі уваходзіць у пакой. Ну, Відаць, так. Але ж яна, ну, не заўсёды была ў пакоі, ладно. Дарэчы, у Марка такія стылёвыя былі абее вандроўкі на ліфце на гэтай паверх тэставання. Я просто не магу. У першы ён забіў гэтага мужика, не ведаючы, таму што переключыўся, а ў другой ён цалуецца з міс Кейсі. Просто неймаверна. Жыве сваё найлепшае жыццё. Як вы гэта патлумачыце? Ну, ён такі, я толькі што трымаў вялікага мужика на прыцэле, а цяпер цалуюся з прыгожай жанчынай. Нормально. Мгм. І ўвесь у крывякі цяпер. Так, Нічога абсалютна не звычайная зразумеў. справа. Так. Ён просто яго пацалаваў, і ён, ведаеш, ператварыўся, расчараваўся і з жабы на прынцэсу. Мне спадабалася. Ну цікава, слухайце, я адзінае, што баюся, што каб не адбылося тое у мяне, так? Мой экспірыенс, каб не адбылося тое, што адбылося з серыялам From. Кавярня агучыла там першыя 2 серыі, мы такія паглядзелі, стала цікава. І пачалі ўжо такія, прабачце, кавярні, але мы пачалі там ужо глядзець не па-беларуску. Вось. І дацягнулі да пачатку 3-го сезона. І псіханулі просто потым адначасова жонкай, бо просто немагчыма нічога не разумець цягам 3 сезонаў, а там серыя гадзіна кожная. І просто глядзіш, ніхера не разумееш, тому што, ну, можа быць у наступнай серыі патлумачыць, наступнай серыі не тлумачыць. Можа быць напрыканцы сезона патлумачыць, а там яшчэ адзін кліфхенгер, который выклікае яшчэ больш пытанняў, і гэта ўсё не можа неяк... Ты не можаш гэта ў сябе ў галаве звязаць, і ты такі, твой раз, колькі? Просто, сколько можна? Вось, ведаеце, этот мем. Я так The Boys глядзеў, там таксама у першага сезона, здаецца, была ці то агучка, ці то стаецца нават субцітры. Я паглядзеў першы, такі класна, ўсё падабаецца. Пачаў глядзець па-украінску астатнія там 3-4 сезона, лежу тыдзень, гляжу іх, там таўжэзныя серыі, іх просто да халеру ў гэтых сезонах, і тупо сюжэт не рухаецца. Як? Ну, я ўпэўнены, на Ютубе ўжо ёсць некалькі 3-4 гадзінных відэа з апісаннем усяго сюжэту, тлумачэннем усяго сюжэту From, тлумачэннем усяго сюжэту The Boys. Таму трэба толькі знайсці час, каб іх паглядзець. Спачатку усе там колькі 4 сезоны проста паглядзець, а потым яшчэ і відэа на 5 гадзін з тлумачэннем. Ну, гэта ўжо як асобная праца.
Возьму выходны на працу, буду глядзець, каб разумець, што я гляджу і што мы агучваем. Не, ну мне здаецца, Северенс, я не ведаю про From, я его не глядзеў. Мне здаецца, Северенс усё ж таки аддае крыху табе гэтай інфармацыі. Аддае. Таму, можа, яго не будзе такі Адзінае, што наступства, так бы дагэтуль мовіць. незразумела, навошта там козы? Да навошта там козы? Так. Я кожны раз здзіўляюсь так. Ну добра, дзякуй, не будзем цягнуць казу за рага. Давайте скончваем, я буду Чакай, яна можа Што? спатрэбіцца на паверсе тэставання. Так, у меня зараз Цягні, вельмі брудныя жарты, я не буду іх расказваць. Просто гэты заснавальнік Люман, гэта варажэй з трэцяга ведзьмара, у яго кінг на козаў. Я зразумеў. Падтрымаць, не ведаю, там заданаціць на каб мы скончылі наш збор, можна будзе ў апісанні. Ось, падзячыць нам усім таксама там можна. І дзякуй вялікі ўсім, хто далучыўся да гэтага збору. Вельмі прыемна. І дзякуй плейстачцы за тытанічную працу. І дзякуй усім, хто агучыў. Всім падзякувалі. І напішыце ў каментарях, навошта ім козы. Навошта ім козы? Это што за культ? Это ж сучаснасць. Якія козы? Спадзяюся, ў трэцім сезоне. У сучасных культах што павінна быць? Людзі, Так. Котка дзяўчыны, іх шкада. іх шкада. Людзей не. А козак вам, значыць, не шкада? Козак. Так таму ж Ёй, ж абмяркоўваем да, замену, таму што шкада. Добра. Гуманісты.